Сёння мы вызначым прыметы сказа і будзем вучыцца правільна афармляць сказы на пісьме. Давайце ўспомнім. Па-руску предложение, па-беларуску будзем гаварыць сказ. Прачытаем спалучэнні слоў. Каця кветкі ў садзе. Каця палівае кветкі ў садзе. Палівае Каця сад. Кветкі. Знойдзем сярод іх сказ. Думаю, што вы здагадаліся. Каця палівае кветкі ў садзе – гэта сказ. У першым радку сказ не мае сэнсу. У трэцім запісаны словы. А сказ «Каця палівае кветкі ў садзе» зразумелы нам па сэнсе і закончаны. Сказ выражае закончаную думку. Першае слово ў сказе пішацца з вялікай літары. У канцы сказа ставяцца знакі прыпынку: кропка, клічнік або пытальнік. Паслухайце, як я прачытаю сказы. Каця пасадзіла кветкі. Якія кветкі вырастуць на клумбе? На клумбе зацвітуць рамонкі. Як прыемна яны пахнуць. Прачытаем разам сказ пытанне. Якія кветкі вырастуць на клумбе? Які знак стаіць у канцы гэтага сказа? Пытальнік. Прачытаем разам сказ-адказ. На клумбе зацвітуць рамонкі. Які знак стаіць у канцы гэтага сказа? Кропка. Ён такі ж па інтанацыі, як і першы сказ. Каця пасадзіла кветкі. Давайце з моцным пачуццём прачытаем апошні сказ. Як прыемна яны пахнуць. Які знак паставілі ў канцы гэтага сказа? Клічнік. Прачытаем словы. Пяюць, у, дразды, лесе. Паспрабуем скласці з гэтых слоў сказ. У лесе пяюць дразды. А калі паставіць гэтыя словы ў другім парадку, можа атрымацца сказ «Дразды пяюць у лесе». У канцы абодвух сказаў паставілі кропку. Са слоў «балоце», «па», «бусел», «ходзіць» складзіце сказ. Пастаўце відэа на паўзу. Выканайце заданне. Правяраем, што ў вас атрымалася. Па балоце ходзіць бусел. А можна скласці іншы сказ. Ходзіць бусел па балоце. Злучым часткі прыказак. Чалавек без сябра, што ежа без солі. Новых сяброў набывай. А старых не забывай. У гэтых прыказках, якія з'яўляюцца сказамі, гаворыцца пра сяброўства. Прапаную запомніць іх. Прачытайце тэкст. Вызначце межы сказаў. Памятайце, першае слова сказа пішацца з вялікай літары. У канцы сказа ставіцца знак прыпынку. Пастаўце відэа на паўзу, выканайце заданне. Праверым, ці такі ў вас атрымаўся тэкст. Неба пасвятлела, прачнулася сонейка, асвяціла промнямі зямлю, пачынаецца новы дзень. Падвядзём вынікі. Сказ выражае закончаную думку. Першае слова ў сказе – пішацца з вялікай літары. У канцы сказа ставіцца кропка, клічнік або пытальнік.